Ежа замест бомбаў спыняе сваё існаванне. Дабрачынная ініцыятыва, удзельнікі якой займаліся раздачай ежы, хлеба для бяздомных, больш не могуць дзейнічаць адкрыта ў Беларусі з пункту гледжання менавіта бяспекі. Вось такая сумная навіна. Гэта студыя ў суботу, у якой падсумуем таксама іншыя вельмі важныя тэмы. З вамі Вітаўт Ціўчык і сёння ў выданні. Жах у Казахстане. Сярод загінулых дзеці, жыхары ратуюцца ад куляў. Главное, чтобы оккупанты, чтобы войска УДКБ, войска Путина ушли из Казахстана. Метал стаміўся. Над Менскай нямігай абрынуўся мост. Пацаны пасіся на нямігі мост рухнуў. Літва знайшла, як спыніць транзіт беларускалію. Ці пяройдуць ад словаў да дзеянняў. Что санкции не только объявлялись, но и соблюдались. Без сувязі і пад абстрэламі. У Казахстане ўжо 7-й дзень. Тыдзень трываюць пратэсты. Гэтыя пратэсты прыехалі спыніць войскі АДКБ, у тым ліку беларускія вайскоўцы. Між тым, у падазрэнні ў дзяржаўнай здрадзе затрымалі экс-старшыню Камітэту нацыянальнай бяспекі Казахстану Карыма Масімова, а Нурсултан Назарбаев, нягледзячы на неафіцыйныя сведчанні пра ўцёкі, нібыта працягвае заставацца ў сталіцы краіны. Прынамсі, так сведчыць ягоны прэсавы сакратар. Падрабязней пра тое, што цяпер адбываецца ў Казахстане, Юлія Лабанова. Загінулыя і зніклыя без звестак. Людзі збіраюцца ў чэргі каля моргаў. Забітых знаходзяць і ў аўтах, што трапілі пад абстрэл. Агонь у Алматы не стихае сёння. Слышны были такие прямо целые очереди выстрелов, да, и взрывы были, и немножко было жутковато. Но вот это первые 2-3 дня было достаточно активно. Вчера с 7 где-то до 9 активно стреляли, а потом уже стало тихо. И ночью я дважды просыпалась от выстрела. Лічба загінулых сягае дзясяткаў. Паводле афіцыйных звестак, у абстрэлах загінула 11-гадовае дзіця. Яшчэ адзін падлетак трапіў у больніцу з раненнямі. Напярэдадні прэзідэнт Касым-Жомарт Такаев даў загад страляць у пратэстоўцаў, якіх улады называюць тэрарыстамі. Кантроль за неспакойнымі гарадамі ўзялі мясцовыя войскі і дружыны падраздзялення АДКБ. Вайскоўцы пільнуюць вуліцы і двары, мясцовыя жыхары выходзяць з дому толькі пры неабходнасці па харчы. Люди сетуют на то, что нет топлива. Вся проблема в этом. То есть, в принципе, продукты питания есть на складах где-то, но из-за того, что сейчас говорят, выставлены блокпосты, плюс отсутствие ГСМ, они просто не могут привезти сюда. Не могуць людзі і выйсці ў інтэрнэт, які ўсцяж блакуюць. Гэтак пратэстоўцаў пазбаўляюць магчымасці каардынаваць дзеянні і перадаваць інфармацию. Активисты, которые прорывались, говорили, что где-то есть, где-то или собираются уже выходить на улицу. То есть, но никто из них не может переслать видео и даже фото. Раней, каб супакоіць пратэсты, Такаев адправіў у адстаўку ўрад. Зняў з пасады Назарбаева, гэта было адным з патрабаванняў пратэстоўцаў, і абвесціў эканамічныя саступкі. Гэта, аднак, не вярнула даверу да ўлады. Чтобы слить протест ради того, чтобы успокоить людей, они использовали такой тактический ход. Объявили о том, что Назарбаев ушел, его племянники ушли, один из них даже задержан, а второй тоже где-то задержан через какие-то определенные каналы, не сливали информацию. Но в конечном итоге оказалось так, что все на своих местах. Гэтак сёння стала вядома, што Назарбаев нібы не з'язджаў з Казахстана. Ён праводзіць шэраг сустрэчаў і быццам бы заклікае падтрымаць прэзідэнта Такаева. Што праўда, ад пачатку пратэстаў не бачылі ані звароту елбасы, ані яго самога на публіцы. У той жа час, паводле падазрэнняў, у здрадзе дзяржаве затрымалі экс-старшыню Камітэта нацыянальнай бяспекі Карыма Масімова. Масимова они сделают козлом отпущения. Но в этом случае встает вопрос, раз это государственная измена, в пользу какого государства работал глава главной спецслужбы Казахстана? Тут два варианта, или Китай, или Россия. Никто больше не интересовался казахстанскими делами в такой степени. Сговор с тем, чтобы этим мародерам и бандитам попало оружие, он несомненно был. И Масимов, несомненно, должен нести ответственность. Но Такаев заявлял о том, что он занял кресло председателя Совета Безопасности, хотя нормативных актов для того, чтобы занять Такаеву это кресло, вообще нет. Я вижу просто увод Назарбаева
из-под удара его семьи. З 2016-го Кірым Масімаў працаваў начальнікам камітэту нацыянальнай бяспекі. Да таго часу двойчы ўзначальваў урад, быў кіраўніком адміністрацыі, працаваў на міністэрскай пасадзе. Яго называлі адным з блізкіх паплечнікаў Назарбаева. Юлія Лабанова, Белсат. А ў Беларусі абрынуўся чарговы мост. Гэтым разам у сталіцы, да таго ж яшчэ ў самым цэнтры над вуліцай Няміга. На шчасце, ніхто не пацярпеў. Афіцыйнае тлумачэнне – перапад тэмператураў, штуршкі метро і стомленасць канструкцыяў. Больш дэтальна ў прычынах разбурэння разбіраўся Антон Каменскі. Абрушэнне пешаходнай часткі мосту на скрыжаванні праспекту Пераможцаў і вуліцаў Няміга і Максіма Богдановича адбылося ўначы каля 3 гадзіны. На відэа бачна, як у апошні момант з-пад мосту выскоквае чалавек. Пацаны пасіся на Нямігі мост рухнуў. На шчасце, звычайна вельмі ажыўленае скрыжаванне ў гэты час было пустым. Никто не пострадал. Сейчас основная задача – обеспечить демонтаж, вывести и в течение недели обеспечить демонтаж всего путепровода. Ну а, соответственно, потом параллельно выполнить работы по восстановлению. Зранку пры Міністэрстве надзвычайных сітуацый стварылі адмысловую камісію. На месцы працуе штаб для ліквідацыі надзвычайнай сітуацыі. Сотрудничают разные структуры организации. Вместе в совокупности определяются методы и формы работы по демонтажу конструкции, а также по организации схем движения. Паводле гарадскіх уладаў здарэнне адбылося ў выніку стомленасці канструкцыі ў сувязі з працаю метро і павышанаю нагрузкай ад скокаў тэмпературы. Цяпер высвятляецца, хто і калі праводзіў экспертызу зносу пуцеправоду і даваў заключэнне аб яго прыдатнасці да эксплуатацыі. Мост абслугоўваецца унітарным прадпрыемствам «Гораўтамост». Намеснік дырэктара прадпрыемства Ігор Вераб'ёў сітуацыі не каментуе. Я каментарий не даю. Мост пабудавалі 60 гадоў таму. Апошні раз яго рамантавалі ў 2017 годзе. Абследаванне канструкцыю праводзілі летась у сакавіку. Адмысловец у будаўніцтве мастоў, які пажадаў застацца ананімным, сярод магчымых прычынаў разбурэння называе злоўжыванне соллю падчас зімовага ўтрымання дарог, а таксама памылкі пры абследаванні пуцеправоду. Ужо была інфармацыя, што пры апошнім рамонце ў 2017 годзе дагрузілі якраз пешаходныя пралёты. Гэта значыць магчымыя памылкі праектантаў і не абследавалі да рамонту стан гэтых пралётаў. Але ўвогуле гэта сістэмная праблема. Дэмантаж разбураных канструкцыяў плануюць правесці цягам тыдня. Некалькі месяцаў спатрэбіцца на праектаванне і будаўніцтва новага мосту. Пакуль жа спынены рух транспарту ў межах ад праспекту Незалежнасці да вуліцы Мельнікайта і вуліцаў Гарадскі вал і Янкі Купалы. Улады гораду абяцаюць правесці абследаванне ўсіх мастоў і пуцеправодаў. Іх у Менску 110. Агулам летась у медыях гаварылі пра 22 аварыйныя масты па ўсёй Беларусі. Антон Каменскі, Белсат. За мінулыя сотні 80 беларусаў уехалі ў Польшчу у пошуках палітычнага прытулку. Такія лічбы ў сваім твітары падае польская памежная служба. Гэтыя 80 чалавек – нашыя суайчыннікі, якія зазналі або могуць зазнаць палітычны пераслед за свае погляды і меркаванні ў Беларусі. Польшча усім ім абяцае аказаць дапамогу. Усяго ж, пасля прэзідэнцкіх выбараў 2020 года з Беларусі ў Польшчу выехалі мінімум 23 тысячы асобаў. Сярод іх 12 тысяч прыехалі паводле гуманітарнай візы, амаль 3,5 тысячы падаліся на міжнародную абарону і больш за 7,5 тысячы беларусаў пераехалі пры дапамозе праграмы Poland Business Harbor. Вядома, гэта толькі вяршыня айсбергу. Згаданая статыстыка не ўлічвае беларусаў, якія заехалі паводле турыстычнай візы і мусілі застацца тут праз нарастанне рэпрэсіяў на радзіме. Акрамя Польшчы, дзясяткі тысячаў беларусаў выехалі ва ўкраіну, Літоўскую рэспубліку, Чэхію, Грузію ды ў іншыя краіны. А Літва знайшла некалькі афіцыйных магчымасцяў спыніць транзіт беларускага калію праз сваю тэрыторыю. Пры гэтым яна прызнае, што доўгатэрміновы разрыў дамовы з беларускаліем можа азначаць банкрутства для літоўскай чыгункі. Мы запыталіся ў літоўскага палітолага Віцеса Юрконіса, чаму Літва дагэтуль вагаецца і не прыняла канчатковага рашэння наконт стасункаў з падсанкцыйным беларускаліем. І вось што ён нам адказаў. Это дело непростое, и мы уже говорим, я думаю, что больше, чем 10 лет, что недостаточно объявлять санкции, надо и выработать
полный механизм соблюдения санкций и также мониторинга и некоторых санкций, когда это нарушается. Есть еще много домашних заданий, не только для Литвы, но первым делом для Брюсселя, всего Евросоюза, что санкции не только объявлялись, но и соблюдались. Літоўская чыгунка мае магчымасць скасаваць дамову з Беларускаліем у двух выпадках. Калі адзін з бакоў не выканае сваіх абавязкаў, ці калі паведаміць другому боку пра гэта за 12 месяцаў. Канфлікт інтарэсаў узнік са снежня, калі набылі моц амерыканскія санкцыі супраць усёй прадукцыі Беларускалію. Літва і Беларусь прадугледзелі гэтую сітуацыю і напярэдадні падпісалі дадатковае пагадненне, якое дазволіла Беларускалію ўнесці аванс за паслугі да студзеня. У выніку гэтага ў літоўскім урадзе паўстаў скандал, праз які ўрад ледзь не сышоў у адстаўку. Падзеі ў Казахстане не пакідаюць абыякавымі нашых суайчыннікаў. Акцыі ў падтрыманне казахскага народу праходзяць у гэтыя дні ў розных краінах. Тбілісі, Варшава, Лондан, Берлін, іншыя гарады сталі месцам праяваў салідарнасці з казахскім народам, які змагаецца за сваю будучыню супраць дыктатуры ды акупацыі. Удзельнікі акцыяў выходзяць на цэнтральныя плошчы да амбасадаў Казахстану. Беларусы таксама ў гэтых населеных пунктах актыўна далучаюцца да дэманстрацыяў. Відэа спадарства нам прыслалі нашыя гледачы і, калі ласка, вашай увазе. Народ хочет глубоких политических реформ, смены режима первого президента, чтобы все его родственники ушли из власти, потому что сейчас 90% экономики контролируется именно приближенными и близкими первого президента. Алга, Казахстан! Алга, Казахстан! Я призываю всех граждан Казахстана бороться дальше с этой кровавой пророссийской властью Токаева. Алга, Казахстан! Живе Беларусь! І ў працяг тэмы акурат пра Казахстан стараемся як мага больш інфармацыі здабываць, паказваць. Маем таксама нашу міжнародную праграму «Вот так». І мае калегі з расійскамоўнай рэдакцыі акурат запісалі сведчанне па тэлефоне пра тое, што адбываецца ў Казахстане. Давайте разам паслухаем. Все погромы происходят в Алмате. На западе Казахстана сейчас все утихло более-менее. В Уральске оцепленные у нас улицы центральные, которые ведут к площади. Вчера всех мужчин, позавчера всех мужчин, которые шли в сторону площади, хватала полиция и забирала участки. Участки были переполнены. Забирали даже журналистов. Ну, их там убили, я слышал это. Хватали даже чиновников, которые шли на работу в областную администрацию в Акимат. Сегодня забрали еще одного журналиста Лупана Ахмедярова, моего коллегу. Его забирали вчера, а позавчера он провел весь день в полиции. Просто так провел его, просто держали в полиции. Сегодня с утра стало известно, что за ним пришли домой без повестки. Просили пройти с ними, тоже его забрали. То есть силовики на улице, я вчера выезжал в город, по центру я ездил, специально смотрел. В здание областной администрации у нас обнесли колючей проволокой. Силовики стоят на всех подъездных путях к центральной площади. Это обычно в брониках, да, то есть стоят. Ведут себя как бы не агрессивно, а с их стороны агрессии никакой нет. Вот, потому что я знаю, что люди проходили на площади, даже успевали фотографировать там вот это здание само с колючей проволокой. Местные, да, пока речь о том, что это какие-то ОДКБшные ребята, такого нет. У нас здесь в городе, я знаю, что в других городах на западе Казахстана, допустим, в соседней Актюбинск, в Актюбе там люди захватили здание областной администрации, это было позавчера, они сами на себя взяли ответственность за его сохранение. То есть все было без погромов, без разных этих. Это были те люди, которые требовали своих прав.
смену режима и все остальное, то есть имеются в виду такие политические права свои. И они там даже выбрали волонтеров, которые следили за порядком, чтобы какие-то беспредельщики не заходили в здание областной администрации, то есть дежурили и вот так вот. То есть все было достаточно мирно, спокойно. Но, как мне стало известно, сегодня ночью их разогнали силовики уже. Среди гражданского населения жертв нет у нас в Уральске. Я знаю точно, есть в соседнем Атырау жертвы. Это когда они брали штурмом здание тоже областной администрации, акимата. Был застрелен человек. До меня информация дошла. Кем застрелен, непонятно. То есть вообще, то есть гадающие. То есть непосредственно вот есть как бы один погибший точно в Атырау. То есть, я говорю, на западе Казахстана, несмотря на то, что протесты нашлись отсюда, то есть здесь таких нет погромов больших, как в Алмате, то есть, да. И то в Алмате сейчас многие гадают вообще, что это за погромы такие, кто в них участвует, то есть. Я созванивался с друзьями с Алматы, то есть они уверенно не могут говорить, кто это участвует в этих погромах. Вообще, насчет этих погромов очень большой вопрос у населения Казахстана. Кто участвует в этом во всем? Вот, в избиении врачей, в стрельбе по журналистам, короче, кто в этом участвует, то есть, да, в расстреле полицейских, вот это очень большой, огромный вопрос, кто в этом участвует, на самом деле. Это прям игра, не то что ощущение, просто я зашел, у нас сегодня включили часа на 2, на 3 интернет, я зашел в Facebook, успел там выложить то, что творится в нашем городе, как бы, и я смотрю мнение людей, позвонил своим коллегам в Алмате, и мы все понимаем, что это, игра, короче, честно. Какая-то прям подковерная игра какая-то идет, то есть это вот, явно прям это какие-то люди, засланные прям вот реально. Конечно, есть часть населения, которые против, за права, их можно понять, то есть, да, они всю жизнь выросли там при Назарбаеве, да, то есть, все дела, так, чтобы там вот, такой жести, чтобы там избивать медиков, я не знаю, еще что-то. У всех большой, огромный вопрос к системе вообще, к этой Назарбаевской, которая была 30 лет, честно говоря, то есть, люди в Алмате, по крайней мере, там, вот вообще, и многие выражают свое мнение, что они чувствуют себя как бы, не то что обмануты, кинутыми, просто, резонный вопрос. Мы 30 лет платили, содержали всю эту огромную армию силовиков, и в итоге, когда начался какой-то там, как говорит сейчас президент по телевизору, якобы какие-то там террористы появились, и бабах, и все побросали и разбежались на самом деле. Вот и все, как бы, да, то есть большой вопрос вообще, а вы что делали все эти 30 лет, ребята? То есть вы вообще офигели, что ли? И бах, и обращение в ОДКБ. Привет, короче говоря, вообще. А уже зараз з нами на сувязі старейший дорадца Святланы Тихановской, Франак Вячорка. Франак, вітаю вас. Добрый вечер. З'явілася рэакцыя яшчэ напярэдадні Святланы Тихановскай, таксама Народнага антыкрызіснага ўправлення, Каардынацыйнай рады, сумесная заява наконт інтэрвенцыі АДКБ, войскаў АДКБ у Казахстан, а менавіта наконт удзелу беларускіх войскаў у гэтым усім мерапрыемстве. Франак, хацеў бы, каб вы падрабязней для нашых тэлегледачоў данеслі гэтую пазіцыю. Мы лічым, што беларускія жаўнеры не павінны ўдзельнічаць у спецыяльных аперацыях, а там больш правакацыях, якія арганізоўваюцца іншымі дзяржавамі. Ёсць у беларускім грамадстве кансэнсус, што беларусы не ўдзельнічаюць за мяжой, што мы нейтральная краіна, і тое, што Лукашенко, не маючы той легітымнасці, пасылае беларускіх жаўнераў у Казахстан падаўляць пратэсты, законныя мірныя пратэсты, гэта проста ганебна. И мы уже проводили консультации с нашими партнерами у Европейском Связи, затлумачили свою позицию и выказывали публично в том лику шкодование казахскому народу, то, что наши соотечественники вымушены брать удел в этой специальной операции. Тут таксама пытанне Лукашенко, узурпатар, высылае беларускіх вайскоўцаў, аднак усё ж такі ўражанне будзе магчыма нават пра ўсіх беларусаў. Вось казахі, якія цяпер змагаюцца на вуліцах, і яны бачаць, што людзі з чырвона-зялёнымі шэвронамі прыбываюць на іхныя аэрапорты. Гэта можа, на жаль, папсаваць бадай стасункі менавіта між народамі беларускім і казахскім. Гэта абсалютна не толькі ганебна, безадказна, але і мае такія дрэнныя перспектывы. Я спадзяюся, што грамадзяне Казахстану выдатна разумеюць, што тыя людзі, якія зараз прыбылі на расійскіх самалётах у Алмату, Астану, Нур-Султан, іншыя гарады, яны не маюць дачынення да беларускага народу. Яны абслугоўваюць дзейны рэжым. Многія з гэтых людзей, верагодна, бралі ўдзел у разгонах пратэстаў
у 2020 годзе, у тым ліку атакавалі мірных дэманстрантаў у беларускіх гарадах. Таму я спадзяюся, што казахстанцы нас зразумеюць. Наша ж задача рабіць усё, каб гэта спынілася, каб вярнуць людзей назад, каб гэты удзел у АДКБ і ў гэтай так званай міратворчай аперацыі быў замарожаны. І вы сказалі, што ў беларусаў ва ўсіх нас ёсць такі кансэнсус нацыянальны наконт таго, што мы нейтральная краіна, што нашыя хлопцы не павінны быць у гарачых пунктах. Аднак маем такі прэцэдэнт. Упершыню ў гісторыі незалежнасці Беларусі беларускія вайскоўцы па сутнасці паехалі ў гарачы пункт, акурат дзе трываюць баі, дзе ёсць як мінімум дзясяткі загінулых. І тут паўстае вельмі дарэчнае пытанне, ці ўвогуле нам патрэбная гэтая АДКБ? Што гэта за арганізацыя, куды Беларусь уступіла, калі нашыя вайскоўцы са зброяй мусяць ехаць на падаўленне пратэстаў? Трэба сказаць, што беларускія ваеннаслужачыя, грамадзянскі персанал узброеных войск ужо браў удзел у міжнародных аперацыях у той самай Сірыі на баку Башара Асада. Таму казаць, што увогуле гэта першае, магчыма, не варта. У такім маштабе, безумоўна, першае. І мы павінны зрабіць, каб гэтага не паўтарылася. Ці патрэбна нам АДКБ? Гэта добрае пытанне. Я думаю, што зараз самы добры час пачаць у беларускім грамадстве дыскусію. Нас упісалі ў гэтае АДКБ без абмеркавання з народам. Гэтае АДКБ ўтваралася як своеасаблівы адказ НАТО. Ён, гэты саюз, быў зманапалізаваны Расіяй. І мне здаецца, што інтарэсы Беларусі ў гэтым АДКБ ніякім чынам не прадстаўленыя. Нават кандыдаты ў прэзідэнты 2020 года, такія як Віктор Бабарыка, яны выказвалі сумнеў, ці варта Беларусі ўдзельнічаць у АДКБ, таму што гэта пярэчыць базаваму прынцыпу нейтральнасці. Беларусь паводле Канстытуцыі імкнецца да нейтральнасці. І выхад з АДКБ гэта быў бы першым крокам да рэальнай нейтральнасці Беларусі. А вось акурат бачым, што узурпатар хоча выкінуць гэты пункт з Канстытуцыі пра нейтральнасць, і судзячы з гэтых падзеяў, на жаль, не здарма. І тут таксама, Франек, такое пытанне. Міністр абароны Віктор Хрэнін апраўдваецца, што, маўляў, туды не паехалі прызыўнікі, туды паехалі выключна кантрактнікі. Ну, але гэта сёння так выглядае. У будучым мы не ведаем, якія будуць сітуацыі. Калі узурпатар сабе дазваляе беларускае войска высылаць у гарачы пункт да наших партнёраў у замежную краіну, дзе трываюць пратэсты, не факт, што наступным чынам не будуць высланыя таксама большыя часткі менавіта з прызыўных вайскоўцаў. Не важна, паехалі туды прызыўнікі, паехалі прафесійныя вайскоўцы, паехалі туды прадстаўнікі беларускіх узброеных сілаў, і нясе адказы за гэта дзяржава Беларусь. Ці меў права Лукашенко паслаць туды? Дакладна не. Ці павінны быць там беларускія вайскоўцы? Дакладна не. Тое, што яны кажуць, што не будуць удзельнічаць у баявых дзеяннях, у разгонах, у расстрэлах мітынгоўцаў, пратэстоўцаў, гэтыя словы нічога не вартыя. Мы ведаем, як у гісторыі раней тыя аперацыі, якія называліся міратворчымі, ператвараліся ў акупацыйныя войскі. Так вось нам вельмі не хочацца, каб нешта падобнае адбылося і з Казахстанам. Тут таксама такая напрошваецца аналогія з варшаўскай дамовай. Памятаем савецкія інтэрвенцыі і інтэрвенцыі саюзнікаў Савецкага Саюзу па няволі. У Чэкаславакіі 68 год, в Угоршчына 1956 год. Памятаем таксама ўварванне Савецкага Саюзу ў Афганістан. Цяпер Казахстан 2022. Якби АДКБ просто становіцца такой другой варшаўскай дамовай. І сутнасць, падаецца, гэтага аб'яднання не ў тым, каб ад нейкай міфічнай знешняй пагрозы абараніць удзельнікаў краіны-удзельніцы, а сутнасць менавіта ў тым, каб, па сутнасці, аказаць такую салідарнасць дыктатарам, так? Каб дыктатары мелі магчымасць, аўтарытарныя рэжымы мелі такую гарантыю, што калі іхныя народы будуць бунтавацца, то тады мы зможам гэта ўсё падавіць. АДКБ стане жывой структурай пры ўмове, калі там будзе добраахвотны ўдзел. Тое, што адбываецца цяпер у АДКБ, гэта не добраахвотны ўдзел, это вымушанасць. Вы ж бачыце, як паводзіць сябе Пашынян. Вы думаеце, ён сапраўды падтрымлівае ўварванне у Казахстан армянскіх салдатаў? Не, ён вымушаны, таму што ён мае пэўныя абавязальніцтвы перад Пуціным, у тым ліку звязаныя з карабахскім канфліктам, і ён вымушана гэта робіць. Гэтаксама і іншыя дзяржавы
якія ўдзельнічаюць у ДКБ, яны вымушаны там знаходзяцца. Але пры першай жа нагодзе яны не будуць гэта рабіць. Просто у нейкай ступені Кремль выкарыстоўвае слабасць гэтых дзяржаваў, і ў дадзеным выпадку тут сышліся інтарэсы Крамля у тым, каб з аднаго боку рэанімаваць гэтую структуру АДКБ, а з другога боку прадэманстраваць геапалітычны ўплыў, сферу ўплыву. Расія, АДКБ, гэтая ўся сітуацыя нас вярнула нейкім чынам у часы халоднай вайны і сферы ўплыву. Ці вось гэтае вяртанне ў часы халоднай вайны не стварае ўражанне такога тупіка. Вось мы, беларусы, спрабавалі, аказвалі супраціў вось гэтай узурпацыі ўлады, ўсё ж такі перадусім не гвалтоўным чынам, казахі таксама з элементамі гвалту. І гэты спосаб і той пакуль не прывёў да перамогі, можа яшчэ рана рабіць высновы, але ўсё ж такі вось няма у вас пачуцця, што проста няма выхаду, няма рады на гэтыя ўсе рэжымы. Я гляджу аптымістычна на Беларусь. Усё-таки у нас ёсць доўгая гістарычная традыцыя дзяржаўнасці, традыцыя дэмакратыі, парламентарызму. І у нас сапраўды ёсць рэальны шанец давесці нашу справу да перамогі. Мы бачым, што сітуацыя з аднаго боку складаная, з іншага боку яна змяняецца да лепшага, і мы бачым, што рэжым слабее. Безумоўна, чым бліжэй да пераменаў, тым больш жорсткія будуць дзеянні ўлады. Але Лукашенко таксама разумее, што ён не можа на мірны пратэст рэагаваць кулямі і расстрэламі. Калі б ён мог, магчыма, былі б іншыя падзеі ў 2020 годзе, але тое, што мы з вамі трымаліся дысцыпліны мірнага негвалтоўнага пратэсту, магчыма, і ўратавала нас ад сітуацыі, якую мы бачым цяпер у Казахстане. Але зноў жа параўноўваць гэта вельмі няўдзячная справа, таму што, магчыма, пасланні, меседжы, слоганы падобныя, але кантэкст, прырода гэтых пратэстаў у Беларусі і Казахстане вельмі адрозніваецца. Так, сапраўды, няма пра што нават і казаць, мы зусім іншыя розныя краіны. Франак, яшчэ вось хацеў запытаць, на гэтым тыдні Нікаля Далякост, спецпрадстаўнік МЗС Францыі ў Беларусі, заявіў, што Святлану Ціханаўскую запрасілі ў Парыж. Хацеў распытаць, які план гэтага візіту, уласна, і якія прапановы офісу падрыхтуюць да гэтых сустрэчаў? У гэтым паўгодзе Францыя старшынуе ў еўрапейскім звязе, і мы будзем арганізоўваць адразу некалькі сустрэчаў на розных узроўняў з прадстаўнікамі Французскай рэспублікі. У канцы лютага адбудзецца візіт у Парыж і сустрэчу з кіраўніцтвам Сенату, таксама выступ перад прадстаўнікамі Сенатаў розных краінаў Еўразвязу. Запланаваныя таксама сустрэчы і у прэзідэнтуры Францыі, у Нацыянальнай асамблеі, спадзяемся, у Міністэрства замежных справаў. Акрамя гэта, мы рыхтуем таксама шэраг іншых візітаў у ключавыя для нас краіны Еўразвязу, гэта і Нямецчына, і Нідерланды. Ўсё гэта будзе адбывацца ў бліжэйшыя месяцы. Нам вельмі важна, каб тыя кантакты, якія былі здабытыя ў 2020-2021 годзе, канвертаваліся ў канкрэтныя дзеянні. З аднаго боку, гэта ціск на рэжым, ягоная ізаляцыя. Трэба ўрэшце рэшт закрыць гэтыя злашчасныя лазейкі ў санкцыйным рэжыме, з іншага боку, дапамога медыям і грамадзянскай супольнасці. Францыя мае вельмі моцны ўплыў цяпер у Еўразвязе, асабліва падчас свайго старшынства, і нам важна, каб Францыя зрабіла Беларусь сваім прыярытэтам. Хацеў бы таксама зацытаваць французскага дыпламата. Ён такія вельмі абнадзевальныя словы для беларусаў сказаў, што ён перакананы, што гандлю палітвязнямі, як гэта было некалькі разоў ужо, больш не будзе. Кажа, што мы памятаем, чым гэта скончвалася. Ніхто не хоча зноў увайсці ў тую самую раку. Цяпер пазіцыя амерыканцаў і еўрапейцаў да таго, што адбываецца ў Беларусі, вельмі блізкая і дастаткова жорсткая, заявіў Нікаля Далякост. Таксама ён звярнуўся да беларусаў. Не страшвайце надзеі на лепшыя часы, яны прыйдуць. Я ўпэўнены, у вас шмат сяброў у Францыі і ў свеце. Падаецца, вельмі патрэбныя словы, асабліва цяпер, улічваючы, што адбываецца ў Беларусі, а таксама фонам вось гэты таксама трагічныя падзеі ў Казахстане. Абсолютно так. І асабліва важна, што гэта гучыць ад французскага пасла, які сам на ўласнай скуры адчуў, што такое рэжым Лукашэнкі. Нагадаем, што ён быў выгнаны разам з іншымі пасламі з Менску, страціў магчымасць працаваць там, але не апусціў рукі і дапамагае нам, спрыяе будаваць сувязі паміж Францыяй
и Беларуси, незалежно от того, что думае, что робіць рэжым Лукашэнкі. І сапраўды я хочу сказать, что ситуация у нас значно больше оптимистичная, чым многим здаецца. Нават калі опускаются руки, нават калі здаецца, что няма прамых вынікаў, трэба разумець, что рэжыму таксама складана, і ім складаней яшчэ больш. І адзінства там унутры сістэмы няма і падаўна. Таму трэба працягваць тое, што мы робім, ціск на рэжым, усяляк закрываць для яго крыніцы доходаў, то, што мы робім міжнародным напрамку, але і ўнутры трэба не змяншаць ціску і шукаць саюзнікаў, у тым ліку тых, якія пакуль што па той бок барыкаду. Франак, дзякуй вялікі за гэтую размову. Франак Вячорка, старэйшы дарадца Святланы Ціханаўскай, быў маім гаспадарства госцем. Узгадвалі мы таксама вось Казахстан, таксама і Павел Латушка, кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, выказаў сваю думку наконт таго, што робіцца ў Казахстане. Ён сцвярджае адназначна, што па сутнасці вайскоўцы АДКБ, беларускія вайскоўцы прыехалі туды, каб задушыць рэвалюцыю. Вооруженные силы государств-участников Организации договора о коллективной безопасности, в которую входит и наша страна, были направлены в Казахстан. Публичное основание – ссылка на 4-ю статью Устава договора о коллективной безопасности. Давайте рассмотрим это решение с правовой, с международно-правовой точки зрения. Правовой сутью коллективной безопасности является защита каждого участника договора от агрессии. Что такое агрессия? На этот вопрос отвечает резолюция Генеральной Ассамблеи Организации Объединенных Наций. Агрессия – это применение вооруженной силы к государствам против суверенитета, территориальной неприкосновенности или политической независимости другого государства. То есть нападение одной страны на другую. С учетом того, что властями Казахстана не представлены доказательства внешней агрессии, мы наблюдаем подмену понятий, которая используется преднамеренно для обоснования размещения сил ОДКБ на территории страны. Делается это с одной единственной целью – не допустить успеха протестующих граждан, а значит обеспечить сменяемость власти по решению народа. Звучащие вслед заявления про то, что в Казахстан направлена миротворческая миссия, говорят о том, что диктаторские режимы ищут дополнительные основания для вмешательства во внутренние дела Казахстана. Что такое миротворческая деятельность в соответствии с соглашением договора о коллективной безопасности? Это коллективные действия государств-членов организации по прекращению военных действий между государствами, когда есть вмешательство третьей стороны. Вывод всем очевиден. Казахский народ в своей стране не может являться третьей стороной и быть угрозой для суверенитета, территориальной целостности и политической независимости Казахстана. Значит, действия ОДКБ с точки зрения международного права неправомерны. Учитывая вышесказанное, направление белорусских военнослужащих в составе миссии ОДКБ в Казахстан незаконно и подвергает риску жизни белорусских солдат и офицеров в угоду интересов диктатора Лукашенко, а также закладывает почву для конфликта в отношениях между белорусским и казахским народами. Любой договор и любая правовая норма в руках диктатора станет инструментом для манипуляций и угнетения собственного народа. При этом Лукашенко не президент, он незаконно удерживает власть и не имеет права в принципе принимать решения в рамках международных договоров от имени Беларуси. Уже зараз у студии з'явився Михаил Кирилюк, адказны за питання юстиції у Народному антикризисному управлінні. Вітаю, добрий вечір. Добрий вечір. Вядома, зараз тема, яка найбільш амярковується, гэта інтэрвенцыя войскаў АДКБ ў Казахстан, у тым ліку нашых суайчыннікаў, беларускіх вайскоўцаў. З юрыдычнага пункту гледжання, вось як у юрыста хацеў вас запытаць, што гэта ўвогуле такое, што гэта адбылося? Ну, з юрыдычнага пункту гледжання вельмі супрацьлеглая інфармацыя, таму што Нікол Пашынян, які ўзначальвае АДКБ, калі пісаў свой месседж аб уводзе, ён ссылаўся на 4-й артыкул умовы аб АДКБ. І яна піша толькі пра знешнюю агрэсію. Таксама яна спасылаецца на 51-й артыкул статута ААН. Статут ААН таксама кажа пра знешнюю агрэсію. Тады у мяне
калі паглядзець на мапу Казахстана, узнікае пытанне, адкуль з гэтых краін пайшла тая знешняя агрэсія. І калі да гэтага часу адказу нам на гэтае пытанне ніхто не дае, сама сабой з'яўляецца думка, што гэтыя заявы пра знешнюю агрэсію, яны зроблены наўмысна, проста каб падвесці нейкую такую фармальную легітымнасць пад ввод гэтых войск. І, дарэчы, згодна са статутам ААН, АДКБ павінна паведаміць Савету бяспецы ААН пра тое, што яна робіць з войскамі. Як мы бачым у СМІ, так паведамілі і паведамілі аб нейкіх міратворчых аперацыях. Але, наколькі я разумею, міратворцы – гэта калі ёсць два ваюючых бакі, міратворцы становяцца паміж імі, не ўжываюць зброю і не даюць ужываць зброю іншым бакам, якія супрацьстаяць. Але мы не бачым у Казахстане ніякага іншага знешняга інтэрвента, і мы не бачым, каб гэтыя міратворцы былі сапраўды нейтральны, таму што яны свае сядзенні ўзгадняюць з Такаевым. Тады, калі ўзяць гэта ўсё, то падаецца, што, па-першае, гэта ідзе парушэнне самой дамовы АДКБ, і, па-другое, парушэнне статута ООН, на падставе якога гэтая дамова ОДКБ прынята, парушэнне норм міжнароднага права. Цікава, што акурат сёння заўважылі, што прэзідэнт Такаеў выдаліў свой папярэдні твіт аб тым, што ў Алматы знаходзіцца 20 тысячаў тэрарыстаў. І наконт таго, што ёсць знешняя пагроза, вы маеце рацыю, і нават не была названа ніякая краіна, якая там нібыта гэтую пагрозу стварала. Палітычны аглядальнік Александр Кваскоўскі на гэтым тыдні, калі быў у нас у эфіры, сказаў, што гэта такая ўвогуле заезджаная пласцінка ў аўтакратаў. Увесь час унутраныя праблемы, калі народ супраціўляецца. Казаць, што гэта знешняя пагроза, так было з Лукашэнкам у 2020 годзе, калі ён казаў, што гэта палякі хацелі горанню анексаваць і гэтак далей. Спадар Міхаіл, але ўсё ж такі таксама у Беларусі ведаем, што узурпатар кажа не да законаў, тым не менш, ёсць і канстытуцыя, якая кажа пра імкненне аб нейтралітэце, а тут вайскоўцы едуць, па сутнасці, у гарачы запальны пункт, дзе страляюць на вуліцах. Безумоўна. І тут трэба адрозніваць, дзе інтарэсы Беларусі, дзе інтарэсы беларусаў, а дзе інтарэсы Лукашэнка. Інтарэс Лукашэнка, ён цалкам зразумелы. Закінуць туды нейкую сімвалічную колькасць вайскоўцаў, наколькі мне вядома, там іх вельмі няшмат, да таго, каб краіна Казахстан зашмат больш вялікая па тэрыторыі, чым Беларусь. І некалькі соцень беларусаў, што яны там могуць зрабіць тэхнічна? Гэта больш сімвалічны крок, які дасць падставу потым патрабаваць аналагічнай дапамогі ў Расіі. Але якая карысць беларусам ад гэтага? Якая карысць беларусам? Тое, што адзін дыктатар прымушае другога дыктатара удзельнічаць у нейкіх вайсковых дзеянняў па-за тэрыторыі Беларусі. І гэта супрацьлежыць нацыянальным інтарэсам Беларусі. І больш таго, гэта псуе добрыя адносіны беларусаў і казахаў. Вось гэтае палажэнне аб імкненні да нейтралітэту, гэта быў такі нацыянальны здабытак яшчэ першай паловы 90-х гадоў, калі распрацоўвалася Канстытуцыя Беларусі. І напярэдадні акурат у нашым эфіры быў таксама дэпутат незалежнасці Сергей Навумчык. Давайте разам паслухаем, як ён пракаментаваў вось гэтую справу інтэрвенцыі, а потым вернемся да нашай размовы. Такие дзеянні, што з боку Лукашэнкі, што з боку Пуціна, па сутнасці яны, канешне, супярэчаць статуту АДКБ, які не дазваляе ўмешвацца ў унутрапалітычныя справы дзяржаў сябраў АДКБ. А гэта унутрапалітычныя справы, і, канешне, мы все разумеем, што вось гэтыя спасылкі на нейкія там замежныя цэнтры, ну, гэта абсалютнае глупства. Маючы прэцэдэнт, скажем так, удзелу знешніх сілаў у Казахстане,
ён з поўным правам, як ён палічыць, здолее звярнуцца да тых же самых казахскіх уладаў, але найперш, конечно, да уладаў Расіі з просьбай вось у межах АДКБ даслаць у Беларусь тых же самых расійскіх дэсантнікаў ці нацыянальную гвардыю, каб падавіць яшчэ не толькі сваімі, але і знешнімі сіламі народныя выступы. Ну вось акурат Сергей Навумчык казаў пра тое, што таксама дадаваў, што акурат вайскоўцы 103-й дэсантнай брыгады з Віцебского паляцелі ў Казахстан. Гэта тая самая брыгада, якая першая ўваходзіла ў Афганістан у 79-м годзе. Тут ёсць такая, ведаеце, пэўная сімвалічная паралель. Таксама Сергей Навумчык, як былы дэпутат, калі здабывалася незалежнасць, згадаў, што тады гэта было вельмі важнае рашэнне і нават было заканадаўчае. Такое было заканадаўчае, гэта аформлена, што беларускія вайскоўцы не мусяць быць у гарачых пунктах і што гэта старонка перагорнутая, што мы ніколі не вернемся да той сітуацыі, якая была ў Савецкім Саюзе, калі беларускіх вайскоўцаў кідалі ваяваць не за беларускія інтарэсы. Але цяпер бачым, што абсалютна гэта ўсё не спраўджваецца і па сутнасці вяртаемся да пэўных элементаў сітуацыі Савецкага Саюзу. Ну і напэўна памятаем усе, што гэта была адзін з такіх ключавых тэзісаў, якія Лукашенко заўсёды прадаваў як свае дасягненні, то што беларусы ніколі не ваююць за межамі Беларусі. І зараз нават такі гэты псіхалагічны крок перайдзены. Яшчэ бачыў артыкул 16-го года, напэўна, генерал Хрэнін казаў, што новая военная доктрина, беларусы за межамі Беларусі ваяваць не будуць. Бачым, што калі становіцца пытанне для іх утрымаць уладу, то для іх не мае значэння. У них словы, якія яны казалі раней, ні якісьці заканадаўчыя абмежаванні. Таксама бачым, што рэпрэсіі разгортваюцца не толькі вось цяпер супраць беларусаў, можна нават, мне здаецца, кваліфікаваць вось удзел у такой місіі для здушэння пратэстаў як рэпрэсіі супраць іншага народу, але і працягваюць прасаваць нашых суайчыннікаў унутры краіны і затрымалі чалавека, прынамсі так хваляцца гэтыя прадзяржаўныя пралукашэнкаўскія тэлеграм-каналы, што чалавек напісаў, вось даслоўна цытую, такі каментар у тэлеграме: «Клас, казахі малайцы, іх да нас трэба». І вось чалавека затрымалі, прымушаюць на камеру нешта гаварыць. Відавочна, яны бачаць пагрозу у любой свабодзе слова, у любой свабодзе выказвання і бачаць для сябе палітычную рызыку, калі у Беларусі застаюцца людзі, які хоць нешта прамаўляюць. І неважна, наколькі гэта юрыдычна нейтральна, важна, што гэта палітычна супраць улады, і яны гэта выкарыстоўваюць для рэпрэсій. Гаспадар Михаілу, вось мы часта таксама ў гэтай студыі, бо вы юрыст, мы разважаем з пункту гледжання менавіта законаў, менавіта літары закону. І ў Беларусі гэты закон цяпер не працуе, прытым гэтае беззаконне напаўсюднае. І датычна нацыянальнага ўнутранага заканадаўства, і датычна, вось цяпер мы калі разважаем пра інтэрвенцыю войскаў АДКБ. І проста паўстае пытанне, як ввогуле з гэтым усім закончыць? Што трэба для таго, каб усё ж такі законы, яны працавалі? Нездарма ж іх грамадства, цывілізацыя до 21-го стагоддзя дайшла, ёсць заканадаўства. А тут абсалютна ўсё ігнаруецца, людзей абсалютна нічога не пытаюць і што хочуць, то і робяць. Няхай мяне выбачаюць гледачы як капітаны відавочнасць, але закон гэта не толькі папера. Закон гэта, па-першае, людзі, якія яго прымаюць і выконваюць. І, напэўна, у нас, каб нешта змяніць у краіне, трэба змяніць уладу. Трэба дабіцца змены ўлады, тому што сённяшняя ўлада, яна не адлюстроўвае чаканні і жаданні большасці беларусаў. І калі будзе новая ўлада, тады, безумоўна, ідэальная законнасць не наступіць, але яна ўжо больш будзе аглядвацца на беларусаў. Наступная яшчэ больш. Наступная яшчэ больш. Вось так, крок па кроку. Іншага спосаба, напэўна, няма, гістарычна мы яго не бачым.
Спадар Михаіл, дзякую вам вялікі за гэтую размову, за гэты каментар. І акурат вяртаючыся да тэмы інтэрвенцыі войскаў АДКБ у Казахстан, мы таксама запыталі меркаванне армянскага палітолага Рубена Меграбьяна, і вось што ён нам адказаў. ОДКБ является инструментом имперской политики России. И здесь нашего интереса нет и быть не может. Это во-первых. Во-вторых, реально против Армении была совершена агрессия, и территориальная целостность Армении была нарушена и остается нарушенной по сей день. ОДКБ вело себя как вот известный персонаж из советского мультика про кота Леопольда, а не как военный блок. И вдруг вот такая расторопность, такая оперативность. И озвучить это решение дает не кому-то другому, а именно Николу Пашиняну. Видите ли, Армения в этом зоопарке является председательствующей страной. А ўжо зараз з намі на сувязі спадар Андрэй Стрыжак, заснавальнік фонду «Байсол». Спадар Андрэй, вітаю. Добрый вечер, добрый вечер. Вечар сапраўды добры, калі прачытаць вось такую навіну, што Роберто Вальдес Касануэва, 55гадовы кубінец, які пражыў у Беларусі 30 гадоў, сям'ю мае, 3 дзяцей, быў затрыманы летась на маршы 8 лістапада 2020 года і ажно больш як год прабыў на Акрэсціна, быў дэпартаваны потым на Кубу. І вось цяпер наш кубінец, які змагаўся за свабоду Беларусі, апынуўся ў Вільні, дзякуючы высілкам вашага фонду. Раскажыце, калі ласка, што можна сказаць пра гэта? Я думаю, что сам Роберто больше расскажет про это в своих интервью, які он уже пачне давать абсолютно спокойно, покольки он уже есть у бяспецы. Адзінае, что я хотел бы поправить, он не был депортованы на Кубу, он был высланы из Беларуси. И вось недзе паміж Беларусью и Литвой мы его подхапили и провели по этой процедуре, якую мы называем терминовой эвакуацией. И зараз он находится у бяспецы в Европе. Бо Куба для яго таксама не з'яўляецца бяспечным месцам, бо ён выступаў з крытыкай кубінскіх уладаў, і калі б ён трапіў туды, то таксама былі вялікія шансы на тое, што ён бы трапіў бы з вязніцы ў вязніцу. Але ёсць пэўныя у нас магчымасці, пэўныя метады, якія мы выкарыстоўваем, як фонд Байсол, якія дазваляюць людзей перахопліваць альбо увогуле рабіць так, каб ён знік у Беларусі і з'явіўся ў бяспечным месцы. Вы таксама хваліліся тым, што ў аперацыі такой удзельнічалі практычна да паўсотні чалавек. Велізарныя высілкі для таго, каб уратаваць чалавека, які выходзіў уласна за свабоду нашай краіны. Так, вялікія гонары пашана самому Роберто, які, в прынцыпе, будучы нашаземным грамадзянінам, але пражыўшы 30 год у Беларусі, фактычна з Беларусі ўжо сябе адсаямляе і з'яўляецца беларусам па духу. І калі казаць пра тых людзей, якія ўдзельнічалі ў гэтай аперацыі, так, насамрэч, гэта было вельмі шмат людзей самых розных інстанцый, самых розных краінаў, якія так ці інакш паўдзельнічалі ў гэтым працэсе. Вялікі дзякуй усім, хто спрычыніўся да гэтай вялікай справы, якая цягнулася дастаткова доўга, але ж вось сёння ўжо можна сказаць, што Роберто ў бяспецы, і гэты працэс эвакуацыі скончыўся. Цяпер, канешне, ёсць іншыя пытанні, якія звязаныя з уз'яднаннем з сям'ёю, якія звязаныя з легалізацыяй тут на месцы, але гэта ўжо такія больш нажыўныя, скажем так, рэчы, якія можна вырашаць, і яны ўжо не настолькі небяспечныя, як тыя, у якіх ён быў яшчэ учора ў дзень. Спадар Андрэй, ўсё ж такі хацеў бы таксама працытаваць самога Роберта, як ён тлумачыў тое, што выходзіў тады на акцыі за свабоду Беларусі. Цытата: «Я не беларус і мог бы ставіцца да гэтага па-рознаму. Альбо я кажу, што мяне гэта не датычыць, і тады раблюся пасіўным саўдзельнікам усяго бяспраўя пад соусам таго, што мая хата з краю. Альбо я прымаю бок больш беларускі і раблю ўсё гэта дзеля таго, каб гэта вырашаць». Нагадаю толькі, што за сваю пазіцыю спадар Роберта практычна больш за год адседзеў на Акрэсціна. Складана ўвогуле сабе гэта ўявіць. Спадар Андрэй, вы калі сустрэлі Роберта ў Вільні, якія былі вашыя эмоцыі, якія былі вашыя перажыванні? Гэта было, па-першае, палёгка, тому што кожны раз, калі нам удаецца кагосьці эвакуяваць, кагосьці выцягнуць з кіпцюроў гэтых шматлікіх нашых сілавых органаў, СК і іншых бопікаў, то заўсёды радуешся за тое, што яшчэ адзін чалавек, замест таго, каб ісці ў турму і адчуваць там сябе чалавекам трэцяга сорту, каб
пераносіць катаванні і нечалавечае падыходжанне, гэты чалавек знаходзіцца ў бяспецы і на волі. Другое пытанне — гэта тое, што трэба цяпер думаць, якім чынам працаваць далей. І у нас ёсць яшчэ, скажем так, у шэрагу чакання дастаткова шмат людзей, якія таксама звярнуліся па дапамогу, і яна будзе аказаная. Ясна, што тут ніякіх гарантый быць не можа, бо гэта вельмі складаныя рэчы, вельмі складаныя працэдуры. Але тым не менш, у нас ёсць пэўныя напрацоўкі, якія дазваляюць людзей выцягваць з гэтых сітуацый. Як я і сказаў у сваім посце, што вось гэты кавалак працы скончаны, і на наступны дзень пачаўся новы, так што мы працуем над новымі гісторыямі. Праца фонду «Байсол» кіпіць. Пастаянна бачым ад вас справаздачы пра ўратаваных беларусаў, уратаваных людзей ад рэпрэсіяў. Акурат вось літаральна на днях былі эвакуяваныя родныя Дмітрыя Усхопава. Гэта чалавек, якога па сутнасці забілі ў Рэчыцы ў навагоднюю ноч. Таксама быў эвакуяваны сведка гэтага здарэння, калі яго затрымоўвалі. Ну таксама, напэўна, сатысфакцыя павінна быць неймаверная ад таго, што ўдаецца менавіта, нягледзячы на ўсе перашкоды, гэтых людзей выцягваць. Так, гэта, канешне, вельмі вялікі кавалак працы, але вельмі слушна заўважана, што калі яна атрымліваецца, калі падыходзіць да канца, то атрымліваеш сатысфакцыю. І калі казаць пра гісторыю з Дмітрыем Усхопавым, то трэба нагадаць, што ягоная сям'я, ягоныя сваякі і блізкія не былі абсалютна ніяк пагружаны ў палітычнае жыццё краіны, і ім, як кажуць, прыляцела. Прычым зусім знянацку. Трэба сказаць, што сітуацыя, канешне, вусцішная, калі беларусаў забівае ўласная міліцыя падчас святкавання Новага года. Я думаю, што гэта не першы і, на жаль, не апошні такі выпадак. Я бачыў, што журналісты прыводзілі прыклады, калі была такая вось прымяненне моцы надмерная, якой прыводзіла да гібелі чалавека. Але гэта яшчэ раз кажа нам пра тое, што ўсе сілавыя структуры павінны быць празрыстыя, і людзі павінны кантраляваць іх дзейнасць. Дзеля таго, каб не было такіх выпадкаў, і каб, калі параўноўваць з тымі ж самымі сітуацыямі, якія бываюць у заходніх краінах, безумоўна, паліцыянты таксама часам забіваюць людзей. Гэтыя людзі не былі пазастаўлены на сваіх працоўных месцах, а былі адхіленыя, і потым над імі быў праведзены суд. І гэта нармальна для дэмакратычнай супольнасці. Я вельмі спадзяюся, што ў Беларусі неўзабаве таксама будзе. Тым больш, што акурат цяпер таксама збіраем сведчанні, збіраюцца сведчанні пра гэтыя катаванні, называюцца імёны, як, напрыклад, Тацяна Батура, якая прыйшла 15 лістапада на суд да Вольгі Залатар. Яе затрымалі. 46 сотняў яна правяла ў ізалятары, 20 з іх у карцары. Прытым цягам гэтых сотняў у карцары нават ёй не дазвалялі адхіліць вось гэтыя нары, каб хоць неяк мінімальна было лепей прынамсі там заснуць ноччу. Гэта ўвогуле страшна. 13 дзён яна трымала галадоўку, і яна засведчыла, што яе збіваў асабіста намеснік начальніка РУС Дзяніс Марцуль. Пасля таго, як жанчына запатрабавала выклікаць ёй адваката, ён сказаў: «Вось табе, а не адваката», і ударыў дзяўчыну проста ў твар. Спадарня Тацяна, на шчасце, цяпер таксама эвакуяваная з Беларусі. Ейная гісторыя таксама незвычайная, калі так можна сказаць, бо яна ехала на пахаванне свайго таты, то бок яна, будучы ў тым канцлагеры на Крэсціна, яшчэ даведалася, што ейны бацька памёр. Ну, тут таксама трэба падкрэсліць яшчэ некалькі драматычных момантаў. Памёр ён не проста так, ён памёр ад ковіда, з якім, як вы ведаеце, якая барацьба ў нас у Беларусі зараз ідзе, проста ігнараванне фактычна праблемы, і ўсё гэта спушчана на самацёк. На жаль, канешне, людзей мы не вернем, чалавек памёр, але Тацяна зараз у бяспецы. Мы таксама прымалі ўдзел у гэтай аперацыі. Тут рабілі фінансавую падтрымку, і калі казаць пра менавіта лічбавае вымярэнне фінансавай падтрымкі, то вельмі ўдзячны ўсім тым людзям, якія прынялі ўдзел у зборы, які быў абвешчаны сёння пасля таго, як тэлеграм-канал «Беларусь галаўнога мозга» расшарыў гэты збор. За 1,5 гадзіны людзі сабралі неабходную суму, каб Тацяна магла адаптавацца, каб Тацяна магла паправіць здароўе ў новым месцы, дзе яна зараз знаходзіцца. За 1,5 гадзіны было сабрана больш за 2500 еўра, і збор гэты працягваецца. Вось, так што гэта таксама надыхае, дае надзею на тое, што і упэўненасць у тым, што наша беларуская салідарнасць працягвае працаваць,
і вельмі ўдзячны яшчэ раз усім, хто прымае ўдзел у гэтых зборах на нашым сайце baysol.org, на якіх можна дапамагчы людзям, якія сталі ахвярамі рэпрэсій з боку чыннага дыктатарскага рэжыму. Сапраўды, тая надзея, якой, на жаль, часта бракуе ўсім нам, беларусам, калі мы чытаем навіны пра катаванні, чытаем навіны пра тое, што мы, на жаль, у такім стане, што не можам часта адно аднаго абараніць на тэрыторыі Беларусі. Аднак менавіта дзейнасць вашых калегаў з фонду Байсол, таксама беларусаў, якія вас падтрымоўваюць, яна як бы паказвае адваротнае. Яна паказвае вось гэты моцны бок беларускага грамадства, бок салідарнасці, бок таго, што людзям, нават якія вось выехалі за мяжу, ім неабыякава, што робіцца з іхнымі суайчыннікамі. І бадай гэты прыклад, ён таксама вельмі варты, каб яшчэ больш пашыраўся і каб як мага больш нас, беларусаў, ядналася у дапамозе сваім суайчыннікам. Так, это безумоўна праўда. Я таксама хачу падзякаваць тэлеканалу Белсат і камандзе Белсата, тому што не так даўно, дзесьці з месяц таму, быў абвешчаны збор на жанчыну, якая выехала з Беларусі, яе дзіцёнак, уже дастаткова дарослы хлапец, яго былі праведзеная аперацыя на нагах і ўстаўленыя спіцы. І іх бы знялі ў Беларусі, як і патрэбна было. Але маці вымушаная была бегчы праз палітычны пераслед, і ў Польшчы з гэтым былі вялікія праблемы. І вось дзякуючы падтрымцы, інфармацыйнай падтрымцы канала Белсат і гледачоў тэлеканала Белсат, сума патрэбная таксама была сабрана літаральна за некалькі гадзін, і дзіцёнку ўжо зрабілі аперацыю, ён зараз добра сябе пачувае і спрабуе хадзіць ужо на сваіх новых нагах, калі можна так сказаць. Так што кожны гэты прыклад, ён паказвае нашу моц. Маленькай дапамогі не бывае, і гэта вельмі усцешвае, калі я бачу, што гэты працэс, які запусціўся калісьці ў жніўні 2020-го, і структура, якую мы заснавалі тады, працуе дагэтуль і прыносіць карысць, і людзі таксама маюць давер і бачаць магчымасць дапамагчы і бачаць рэальныя вынікі гэтай працы. Спадар Андрэй, вось калі углядацца, вы згадалі жнівень 2020 года, з таго часу беларусы пачалі так моцна таксама падтрымліваць адно аднаго і за мяжою. Ці маглі б вы падвесці вось нейкія такія вынікі, прамежкавыя вынікі гэтай працы? Вось пра якія маштабы можна казаць дапамогі? Вось мы пералічваем зараз, вы пералічваеце такія найбольш, за апошніх, можна сказаць, тыдняў, такія факты, якія ўзрушаюць сэрца. А калі казаць пра такі большы адрэзак часу, вось у якіх лічбах гэта ўсё вымяраецца? Калі мы будзем казаць пра колькасць людзей, то гэта тысячы людзей, гэта тысячы сем'яў, якія атрымалі дапамогу дзякуючы салідарнасці беларусаў. Калі казаць пра лічбы, то з пачатку нашай працы з сярэдзіны жніўня па 1 студзеня 2022 года агулам было сабрана і выдаткавана людзям больш за 4 мільёны еўра. З іх 1 200 000 быў сабраны і выдаткаваны толькі за 2021 год, калі ўжо асноўныя пратэсты вулічныя перасталі адбывацца. Гэта таксама кажа пра тое, што салідарнасць працягваецца і салідарнасць працуе далей. Асабліва трэба падкрэсліць, што той метад, якім мы карыстаемся для завядзення грашэй у Беларусь, ён не прадугледжвае магчымасці перахопу гэтых грошай. Мы працуем праз крыптавалюты, а наша беларуская ўлада сённяшняя не надта разумее, як гэта можна перарубіць. Менавіта таму і з гэтым звязанае абвешчанне нас экстрэмістамі і запалохванне людзей на тое, каб яны не данацілі ў фонд Байсол. Але мы таксама заклікаем быць асцярожнымі, калі у вас, напрыклад, беларуская карта, то не карыстацца такімі магчымасцямі для даната, а выкарыстоўваць альбо еўрапейскія, альбо расійскія карты, альбо знаёмых і сваякоў, якія могуць ад вашага імя зрабіць данат. Спадар Андрэй, дзякую вам вялікі за гэтую размову. Таксама вялікі вам дзякую за вашу дзейнасць, якая рэальна дапамагае многім беларусам. Падзяка ўсім тым, хто падтрымоўвае фонд Байсол. Андрэй Стрыжак, заснавальнік фонду Байсол, праваабаронца, быў маім гаспадарства госцем у гэты вечар. І ў працяг тэмы пра такую беларускую салідарнасць па-над межамі, дзе беларусы не былі, ці ў сябе на айчыне, ці вымушана на чужыне, яны ўсё роўна застаюцца беларусамі. Мы ўсё роўна адзін народ, і беларусы адзіныя ў сваёй празе да перамогі над дыктатурай, да справядлівасці, да свабоды. Мы сабралі ў адзін матэрыял фота, а таксама відэа, якое вы, шаноўныя тэлегледачы, дасылаеце ў наш чат-бот у тэлеграме з усіх куткоў свету. Я ж, Вітаў Ціўчык, на сёння з вамі развітваюся. Зычу вам добрага вечара, а таксама добрай нядзелі.
беларусаў здзейсніцца ў гэтым годзе.